Галоўны горад, які ёсць у мёрзкім раёне. Ці ёсць нейкі хот-дог яшчэ з'есці? Не, не, гэта зашмат. Вельмі цікава было б сустрэцца з ксёндзам. Ці вельмі лёгка дастаць ксёндза, які пра гэта ўсё распавядзе? Калона Рэчы Паспалітай змагла захавацца да нашага часу. Вось. Блін, ты мне падаецца, што мне ўсё распавядаеш, каб я сапраўды паехаў на наступным тыдні ўсё паглядзеў. Але што мяне ўразіла... паромная пераправа. Усе самыя класныя паромныя пераправы на Палесе. Галоўная славутасць. Куды ўсе пруцца, балота, вада, трава. Гэты горад, чым ён вядомы? Што? Возера? Гэты вадаспад, ён непрыродны. Гэта рукатворны вадаспад. Буду проста ісці па балоце, нічога не пабачу. Адзін шлях. Адзін лёс. Адзін лёс. Гэта мае сэнс. Ну так, так. Вітанне, гэта чарговы падкаст на Татнік Бай разам з Сашам Пошукам інфо. І мы працягваем серыю падкастаў, якую абяцалі вельмі даўно. І вось вырашылі ўсё ж зноў сабрацца і паразмаўляць. І гэтым разам мы паразмаўляем пра Мёрзскі раён ці Міёрскі раён. Адразу трэба сказаць, што мы ведаем, што існуюць дзве назвы, і сучасная, і гістарычная. І ў падкасце мы будзем выкарыстоўваць і першую, і другую. І гэта мы не будзем лічыць памылкай, і вы таксама не лічыце і не крышыце на нас. Адразу трэба заўважыць, што ў Мёрзскім раёне я быў толькі кавалачкам і праездам, таму я больш буду размаўляць і пытацца у Сашы, што ж ён такое паглядзеў і што ён такое мне можа распавесці і параіць, куды там даехаць. Прывітанне. Добры вечар, добры дзень. Вось. Ці добрыя ночы. Ці добрыя ночы. Магчыма, ты ведаеш галоўны горад, які ёсць у Мёрзкім раёне. Сучасныя міёры, міоры. Так. Ну, так, дакладна, таму што у Мёрзкім раёне ёсць, наколькі я ведаю, толькі два горада. Гэта Мёры і яшчэ адзін, якой таксама гэты горад будзе ў нашым спісе, які я раю наведаць. Ось, ну, прапаную пачаць з Мёр. Чаму? Таму што гэты горад хоць і маленькі, але вельмі прыгожы. Там галоўная славутасць гэта велізарны неагатычны касцёл. Вонкава ён выглядае довольно тыпова. То есть тут тыпова для заходняй Беларусі? Не, тыпова для неаготыкі пачатку 20-га стагоддзя. Але гэта той выпадак, калі я вельмі раю заглянуць унутр, таму што там вялікая колькасць дэкаратыўных элементаў, на якія стоіць звярнуць увагу. Сёння мы наведавалі Ашмянскі касцёл, так? Ён прыгожы вонкава, але ўнутры ён, ну, ён пусты. Так. А вось у Мёрах усё наадварот. Туды, па-першае, трэба ісці ўнутр. Там ёсць вельмі прыгожы неагатычны алтар, галоўны алтар. Таксама даволі рэдка можна такое ўбачыць, каб у касцёле быў не толькі адзін там алтар вот прыгожы, а ўсе алтары. А тут таксама і цэнтральны алтар, ён, ну, вось усю ўвагу забірае. Паміма алтара там ёсць шмат скульптур, там ёсць старэйшыя іконы, якія нават старэйшыя за сам храм. Таму, калі будзеце, першае, што трэба зрабіць, гэта зазірнуць унутр касцёла. Калі будзе магчымасць, абавязкова трэба пагутарыць з ксёндзам, каб ён распавёў вам падрабязней гісторыю. У мяне ёсць адразу два пытанні. Па-першае, атрымліваецца, што там быў некалі раней яшчэ адзін касцёл, таму што кажаш пра абразы, якія старэйшыя за сам храм. І так. Па-другое, ці вельмі лёгка дастаць ксёндза, які пра гэта ўсё распавядзе. Пра ксёндза мне цяжка казаць, таму што, ну, як пашчасціць? Як пашчасціць. Ось, а пра папярэднік, так. Ну, гэта амаль што традыцыйна, калі быў папярэднік, на гэтым месцы стаяў не толькі драўляны касцёл, але гэта быў увогуле манастыр. Вось, а не захаваўся, перабудаваны пры ўдзеле рода Святаполк Мірскіх. Ці гаворыце, штосьці гэта прозвішча? Нейкія асацыі. Ну, атрымліваецца, пачакай, Мірскіх ці Мёрзскіх? Не, Мірскіх. Ну, не, але я магу толькі звязаць з мірам беларускім. Так. Усё ты добра, дакладна зразумеў. Гэта ты самы Святаполк Мірскі, які валодалі, ну, магчыма, адной з галоўных славутасцей Беларусі. Калі глядзець на гэты касцёл, можна пабачыць, што там нават ёсць невялічкая такая пліта захавалася на сцяне, дзе, ну, ёсць успаміны пра гэтых вот Святаполк Мірскіх, якія былі ўладальнікамі Мёр
і яны давалі сродкі на будаўніцтва. Яшчэ адна цікавая дэталь з гэтым касцёлам, там ёсць вялічкая скульптура ненароджанаму дзіця. Калі вас цікавяць розныя такія вот незвычайныя помнікі, таксама раю наведаць, таму што скульптура маленькая, але даволі глыбокая. То есть яна выклікае моцныя пачуцці. То есть ты можаш падумаць аб чымсьці. Гэта нешта новае? Так, яе адкрылі. Я дакладна не памятаю, у якім годзе, але гэта, пусть гэта будзе каля 2010-х. Я пішню так. І скульптар, які працаваў над гэтай скульптурай, ён родам са Столінскага раёна. Трэба ехаць. Таксама цікава цябе пачна быць. Акрамя касцёла, увогуле глядзець трэба на парк. Парк знаходзіцца на паўвостраве, там рака працякае, і на другі бок раю таксама зазірнуць, таму што месца маляўніша. То есть там па-сапраўднаму адчуваецца дух гэтага невялічкага горада. Што далей? Ад Мёр раю рухацца ў Ідолце. Што ёсць у Ідолце? Гэтае мястэчка было звязана з даволі вядомым родам, род Сапех. Пра яго... Думаю, што мне падаецца так абсолютна кожны бось. Ад саміх Сапех нічога не захавалася. Таму што гэта той час, нечаму там было захавацца. Сапегі продалі гэты маёнтак роду Мілышаў. Таксама для Беларусі даволі вядомае гэта прозвішча. І ўже пры Мілышах была пабудавана сядзіба. Сядзіба захавалася, і нават яе аднавілі. Аднавілі нядрэнна, то есть там можна паглядзець на класічную архітэктуру. Будынак адносіцца да сярэдзіны 19-го стагоддзя. Побач з ім можна таксама паглядзець на руіны розных гаспадарчых пабудоў. Каму цікава, таму што такія руіны гэта вельмі спецыфічны. Але асноўнае месца, якое гэта галоўная кропка ў Ідолце, гэта каплічка Мілышаў, якую пабудаваў сын першага ўладальніка з Мілышаў. Таксама ёсць легенда. Я гэтыя легенды клічу такімі тыповымі, таму што у старэйшага сына Мілыша была жонка, якая памерла, і у гонар, і каб захаваць памяць аб ёй, ён вырашыў пабудаваць гэтую каплічку. Такая жа гісторыя адбывалася ў шмат мясцін, магчыма, яе хтосьці запусціў у народ. Как было, ніхто не ведае, але каплічка ёсць. Каплічка з рысамі класічнай архітэктуры, франтон і ўсе гэтыя элементы класічнай архітэктуры. Тут абавязкова трэба дадаць фотаздымак, атрымаць уражанне ад гэтага места. Акрамя архітэктуры, само гэта месца, паўвостраў паміж вёскай Ідолта. І там такой маляўнічы від, што толькі каб трэба абавязкова рухацца ў той бок. Я хацеў яшчэ пра каплічку запытацца, ці можна трапіць унутр? Магчыма так, там адчыняюць дзверы, яна таксама адноўлена, але я не ведаю, як туды трапіць, таму што ксёндз, які верагодна да яго адносіцца, там ёсць таксама касцёл, калі адчыняецца, мясцовыя жыхары, калі вам пашчасціць, то верагодна вы трапіце. Калі яшчэ адну рэч пра гэту каплічку распавядаць, гэта невялічкая гісторыя, такая трохі сумная. Мне такія гісторыі не вельмі даспадобы, але яна такая навучальная. У савецкі час, калі каплічку зачынілі, ее разрабавалі. Такое таксама часта адбывалася. І вось мясцовыя жыхары, гэта успаміны з лістоў, якія яны дасылалі. Кудысьці дасылалі лісты, там адзін жыхар да другога. І яны ўспаміналі, што тыя хлопцы, маладыя хлопцы, які займаліся этим разрабаваннем, яны нават гулялі галовамі Мілышаў каля каплічкі. А праз 2 гады оба з іх памерлі у возеры, якое
побач з гэтай каплішкай. Ну, мне падаецца, што гэта таксама такая гісторыя дастаткова распаўсюджаная, ведаеш, як там і ў Беларусі таксама, і калі казаць там, што калі адкрываюць гэты саркафагі так у Егіпце, так, але ну цікава так, усё на паўсюль, каб усе баяліся рабаваць. Гэта мае сэнс. Ну так, вось, так. Ад каплічкі ёсць масток драўляны. Таксама калі вы аматар там рабіць прыгожыя фотаздымкі, абавязкова, таму што я ўвогуле нідзе ў Беларусі не бачыў такіх масткоў. Старэнькі, ён звязвае две вёскі. І ого, гэта нам па-любому трэба ехаць туды. Мост паміж дзвюма вёскамі, ты такое яшчэ бачыў дзе-небудзь? Вось я не магу успомніць больш такіх мясцін. Угу, клас. Угу. Трэба ехаць. І ён вялікі, ён, мабыць, там метраў 100-150. Ну, то есть. Угу. Вось, на ўездзе ў Ідолту ёсць касцёл. Касцёл таксама цікавы, цікавы, мабыць, не сваёй архітэктурай, а таксама гісторыя. Ну, архітэктура гэта заўжды цікава, вось, але тут таксама цікава гісторыя. Пачалі яго будаваць у 37-м годзе, 20-е стагоддзе. То есть, разумееш, той час, калі, ну, не аб тым думалі, ну, якое будаўніцтва вот так. Касцёла. Яго не толькі пачалі будаваць у такі складаны час, яго скончылі ў 42-м годзе. Як гэта магчыма? Мне падаецца, што гэта таксама некая такая неверагодная легенда. Так, але я пачаў, ну, цікавіцца інфармацыяй, пачытаў шмат артыкулаў і знайшоў некалькі лістоў, якія дасылалі да ксёндза, які займаўся будаўніцтвам. І павярхоўна, але там ёсць інфармацыя, што гэта так і ёсць. Яго таржэствена, ён быў асвечаны ў 42-м годзе. Так, мы ўсе ведаем так пра 37-й, 38-й, 39-й гады, а яшчэ вось калі яго у ваенны час. Так, ну, блін. Вось таксама, ну, мне было вельмі цікава было сустрэцца з ксёндзам, які, ну, магчыма, мог бы штосьці, ну, дабавіць на кшталт гэтага, але на жаль не. Але таксама цікава. Касцёл яшчэ адна рэч, гэта вельмі цікавы прыклад архітэктуры, ну, гэта сумесь канструктывізму і мадэрна. Калі мадэрн, ну, ў Беларусі ўвогуле, ну, даволі рэдка сустракаецца, гэта заўжды нейкія перабудовы. Канструктывізм гэта, ну, такія касцёлы ёсць. На суберасці ж дафіга канструктывізму, калі так, так казаць, так. Вось. Мы разумеем, так. Ну, вось калі мы бяром 30-е 40-е, вось гэта, ну, час такога канструктывізму. Таму, калі такая архітэктура цікавіць, трэба зазірнуць трохі ад трасы, якая пралягае на Друю, то можна трапіць у вёску асада Дзедзіна. Раней гэта была быў маёнтак Дзедзінка. Зараз, магчыма, так і існуе і Дзедзінка, але от асада Дзедзіна гэта тое месца, дзе знаходзіцца яшчэ адна сядзіба. Ее цяжка неяк там называць неверагоднай, прыгожай, вот, ну, руйнаваная. Ну, магчыма, ты бачыў. З калонамі, так? Так. Ну, я просто на фотках яна не такая зруйнаваная, падаецца. Гэта, па-першае, ну так, яна закінутая. А вось яна такая, мне падаецца, таксама тыповая, калі казаць пра нейкія такія сядзібы, просто калоны і будынак ззаду, ўсё. Саму сядзібу будавалі у, ну, скончылі да 1820 года. То есть гэта, ну, такой ранішні класіцызм. Вось. Тут цікава гісторыя, якая з другога боку. Таму што, ну, так, прыехаць паглядзець на класічную архітэктуру магчыма у любым раёне Беларусі. Чым цікава вось асада Дзедзіна, яе будавалі, калі месцам валодалі рудніцкі. Гэта невялічкі род, які, ну, не пакінуў там вялікую колькасць звесткаў пра сябе. Вось, але што цікава. Усе сядзібы ў першай палове 20-го года, іх усіх прыкладна адзін шлях. Адзін лёс. Адзін лёс. Вось, я думаю, ты ведаеш, якой. Але з гэтай сядзібы таксама адбылося другі шлях у яе. Другі лёс. Яе апошні ўладальнік цалкам прайграў у карты. І ўсё. І пасля гэтага вось яна і стаяла закінутай
у савецкі час там працаваў калгас, калгасная адміністрацыя, але ну нават не было нацыяналізацыі, таму што яе закінулі яшчэ да прыхода савецкай улады. Вось так адбылося. То бок яе проста прайгралі, і там нават хто перамог, не жыў там, і гэта проста стаяла за недбанне. Так, цікава, што апошні ўладальнік, які страціў сядзібу, гэтую ж сядзібу выкупіў дальні адзін з родственнікаў. Угу. Але ён не жадаў, каб гэты хлопец там жыў. Вось так сядзіба пуставала, і па часу руйнавалась. Вось гэта мястэчка Дзедзінка. Угу. Ну, асада Дзедзіна, Дзедзінка. Там жыў вядомы беларускі дзеяцель культуры і рэлігіі Чэслаў Сіповіч. Ён нарадзіўся ў гэтым краіне, і чым ён цікавы, гэты чалавек? Ён займаўся праз асветніцкай дзейнасцю mm-hmm. у Лондоне. Ён з'ехаў з Дзедзінкі ў 30-х гадах, mm-hmm. ніколі не вяртаўся туды, але ўсё сваё жыццё прысвечыў таму, што распавядаў беларускай дыяспары ў Лондоне пра лёс краіны, пра беларускую культуру, пра беларускую мову. Вось такі быў чалавек. І што цікава, на пад'ездзе да Дзедзінкі ёсць невялічкі могілкі. І там нават можна ўбачыць каплічку, якая стаіць у гонар Чэслава Сіповіча і яго продкаў. Вось такой напамін. Гэта класная гісторыя, таму што класная праца, калі можна распавядаць пра сваю радзіму, малую радзіму, дзе-небудзь у іншым месцы, асабліва калі не можаш проста вярнуцца. І гэта насамрэч з аднаго боку то вельмі сумна, а з другога боку, ну, вось прысвяціць жыццё сваёй радзіме, гэта крута. Цікава, што ў гэтага чалавека была магчымасць займацца чым ён захочаць. Таму што mm-hmm. у Лондоне ён дасягнуў поспехаў у асветніцкай дзейнасці, у там ён святаром быў таксама. Mm-hmm. Вось, але не займаўся вот беларускім адраджэннем беларускай культурай. Вось такі быў чалавек. Далей, у нас ёсць вадаспад. Ну, і так, я вадаспады бачыў толькі на Палесе, і гэта такія вадаспады, ведаеш, у кар'еры мікашэвіцкага граніта, так? Вось, і гэта такія яны штучныя ўсё ж. І мне цікава, што ў нас ёсць яшчэ вось гэтыя вадаспады, і я так пабачыў, што ён не такі і малы, як я думаў спачатку. Яго ўвогуле ён мае назву самага вялікага, ну, громкую назву, але гэта так, гучная назва. Самы велізарны вадаспад Беларусі. Клас. То бок, мы сёння распавядаем пра самы вялікі, найвялікшы вадаспад у Беларусі. Так. Ну, у Беларусі не шмат вадаспадаў. Пачалося. Всё але нормально. Гэты вадаспад, ён, на маю думку, ён самы папулярны. Гэты тытул, ну, сапраўдны яго. То бок, ты хочаш сказаць, што ты прыехаў туды, і там было шмат людзей, ці на працягу, пакуль ты там знаходзіўся, ці здымаў, ты пабачыў іх хаця б яшчэ аднаго чалавека? Чаму ён сам папулярны? Ну, вось уяві. Апошні раз я быў там у восені. Так. У дажлівы дзень. Ага. І там было каля 50 чалавек. Таму што... Ты падманваеш? Не. Ведаеш, чаму гэта адбываецца? Мёрзкі раён увогуле адзін з самых турыстычных раёнаў. Я думаю, ты ведаеш чаму. Не, ну я ведаю чаму, так, але я не думаў, што настолькі. Вось мясцовыя гіды, яны робяць такія вось маршруты, і акрамя ельні яны таксама адвозяць людзей к вадаспаду. Але гэта вельмі круты гучыць, таму што, слухай, я такога можа і не бачыў, каб, ну, на такія прыродныя мясціны прывозілі, вывозілі столькі чалавек адначасова. Гэта гучыць, як быццам бы там гэта мы ў іншай краіне і проста ідзем па нейкай звычайнай экскурсіі. Слухай, супер. Ёсць яшчэ адна дэталь. Гэты вадаспад, ён не прыродны. Гэта рукатворны вадаспад. А хто яго зрабіў? Гісторыя даволі, ну, як увогуле можа атрымацца вадаспад. Там была гідраэлектрастанцыя. Mm-hmm. Ось, якую пабудавалі дзесьці пры канцы ці пачатку 20-го стагоддзя. З якой мэтай будавалі? Будавалі, таму што там была фабрыка mm-hmm. па производству кардону ды паперы. Калі гэта фабрыка зачынілася, ну, дзесьці ў 30-40-е гады, пасля гідраэлектрастанцыя таксама была зачынена, яе перабудавалі пад мясцовы млын.
Ну, ось есть такие светки. Але потом, ну, час надышел. Ближайшую вёску Межрэчы яе закинули. Тут так само есть некалькі важных момантов. По-першее, Межрэчы, та вёска, где знаходится гэты водоспад, яна мае две частки. Першая частка — это та, где был фальварк, ну, маёнтак. А другая частка — гэта працоўнае пасяленне. Гэта працоўнае пасяленне, яно якраз... Абслугоўвала, так? Так, так. І яго ўже нема. Ніякіх нет слядоў, нічога не захавалася. Вось. І таксама ад гэтай фабрыкі няшмат чаго засталось. Там ёсць руіны, але яны, ну, такія, ведаеш, яны выглядаюць, вось, ну, як валуны, і ўсё. Нейкая містычная гісторыя. Ну, так. А што цікава? Ну, вось мне было цікава, а хто ўвогуле, ну, пабудаваў? Як гэта так адбылося, што вось нехта вырашыў у мёрзкім раёне будаваць фабрыку па производству кардона? Пачаў гугліць і нічога не знайшоў. Потым пачаў глядзець карты. Магчыма, нейкі пан меў фальварак, ну, дзесьці побач з гэтым месцам, і натыкнуўся на такі сведкі, што у гэтых краях магчыма жыў адзін з прадстаўнікоў роду аскеркаў. Не ведаю, чуў ты пра род такі? Так. Ну так, так. Вось. І я таксама чуў і чуў пра іх раз сядзібу у вёсцы Рудакоў, гэта Гомельская вобласць. Ну і што рабіць аскеркам на другім канцы краіны? Так, так. Вось, гэта было асноўнае пытанне. І пачаў гугліць усіх прадстаўнікоў і знайшоў. Так, адзін з прадстаўнікоў з'ехаў з Гомельскай вобласці, ну, дзесьці ў раён Друй. І там асеў. І магчыма, гэта ён, таму што адзін з мясцовых жыхароў захаваліся яго, ну, нейкія ўспаміны. І ён успамінаў пра пана Альгерда. Аскерка звалі Александр, але магчыма, ну, нейкая блытаніца. Але верагодна, гэта той самы Александр, Александр Аскерка, які вось вырашыў з'ехаць ад сваіх бацькоў з Гомельскай вобласці і вырашыў будаваць вось нейкі такой такое сваю справу. Клас. Будаваў. Я просто падумаў, што ось я цяпер хачу не проста туды трапіць, а трапіць яшчэ на экскурсію і цяпер паслухаць, што там кажуць мясцовыя экскурсаводы пра вось гэтую гісторыю. Ці распавядаюць яны наогул, ці проста паказваюць вадаспад? Вадаспад таксама цікава паглядзець, таму што месца падрыхтавалі для турыстаў. Там ёсць, калі ты ўлетку туды прыедзеш, то там ёсць і нейкае месца, дзе адпачыць, там ёсць туалет, то есть, ну, гучна кажучы, там ёсць інфраструктура турыстычная. Ну, я б хацеў спытаць, ці ёсць там які хот-дог яшчэ з'есці? Не, гэта зашмат. Ну, не, ну ладна, можа, калі-небудзь... Хот-дог трэба браць з сабой. Блін, ну просто калі ты кажаш пра 50 чалавек, калі ты быў, гэта сапраўды афігець, як дафіга. Гэта турысты з Ельні. Ну, я разумею, але, ось. Ну... Ладно, то бок яны там, можа, нешта паелі у сваёй гэтай ельні, наеліся. Але так, просто супер. І гэта добры прыклад, як можна выкарыстоўваць турыстычныя аб'екты з малымі сродкамі. Таму што некалькі разоў чуў, што гэта адно з прыгажэйшых мясцін Беларусі. Таксама варта наведаць, калі хтосьці гаварыць, што... Месца прыгожа. Я хачу дадаць, што атрымліваецца і там гэта была, ты кажаш, што гэта гідраэлектрастанцыя. І ў нас ёсць яшчэ адна дрэс у Белазёрску, маім родным, дзе таксама дзякуючы ёй, дзякуючы гэтай станцыі, можна лавіць там рукамі летам крэветак. Вось. І атрымліваецца, што, ну, быццам бы вось нешта штучнае дазваляе нам пабачыць нешта класнае і што нам проста яно не характэрна вось Беларусі беларускім там шыротам. Гэта крута. Так, так, увогуле я цалкам згодзен. Такія мясціны і яны, ну, яны па сутнасці рукатворныя. Так, вось, так, так. Ну і гістарычныя. Вось такая, ну, супадзенне цікавае. Пасля вадаспада раю ехаць да вёскі Лявонпаль. Назва так, такая беларуская, так, Лявонпаль. Так, вось пра назву таксама ў мяне ёсць невялічкая гісторыя. Яе ўтварэння, да? Гэта заслуга першага ўладальніка з роду Лапацінскага, які, ну, увогуле з іх прозвішчам і звязана гісторыя гэтага месца. Ну,
та гісторыя, якую вось зараз можна паглядзець. Угу. І першы ўладальнік, яго звалі Лявон, Лявон Лапацінскі. Ну, так, і вось Лявонпаль, вось так атрымалася. Чым вось так цікавы гэтат Лявонпаль? Усё наследзе, што там ёсць, амаль цалкам звязана з Лапацінскімі. Гэта прозвішча таксама ты мог чуць. Ёсць некалькі помнікаў, ну, такія вось вядомыя топавыя помнікі архітэктуры, якія будаваліся пры Лапацінскіх. Гэта храм у Сарі, неагатычны, невялічкі, mm-hmm. ну, зараз гэта царква, але Лапацінскі. Лявонпаль, гэта была іх фамільная сядзіба, то есть mm-hmm. такое вось месца, ну, моцнае для іх. Вельмі яны любілі яго, пачалі будаваць сядзібу там. Сядзіба захавалась у дрэнным стане, але ўсё ж такі захавалась аж у сярэдзіне 18-го стагоддзя. Mm-hmm. З рысамі чорты архітэктуры барока. Таксама, ну, такое даволі рэдка можна сустрэць. Не шмат чаго захавалася ад той архітэктуры, але нейкія элементы можна, ну, убачыць ўсё ж такі. Што з сядзібай? Доўгая гісторыя, было шмат добрых момантаў, так і горшых часоў. Горшы гэта якія? Пасля паўстання 1830 года сядзібу разрабавалі, і Лапацінскі ўвогуле страцілі маёнтак. Амаль 15 год яны там не былі ўладальнікамі, нічым не займаліся, за гэты перыяд, ну, стан яго пагоршыўся. Гэта нават у мясцовым музеі ёсць нейкія ўспаміны, якія там нейкія дакументы захаваліся, вось ўспаміны крестьян таго часу. Вось. Але потым Лявонпаль зноў вярнуўся да Лапацінскіх. На тот момант улады яшчэ працавалі з такімі магнатамі крупнымі, і вось Лапацінскім вярнулі сядзібу, яе они не планавалі аднаўляць, але ўсё ж такі аднавілі. У той ж час аднавілі уніяцкі храм. Вось, ізначальна пры Лапацінскіх быў пабудаваны уніяцкі храм. Таксама цікавы помнік драўлянай архітэктуры. Зараз гэта царква, але... Але можна пабачыць, так? Можна пабачыць, і першапачатковыя рысы там захаваліся. Яшчэ адна кропка. Ну так, слухай, драўляная уніяцкая царква, так, я табе скажу, што не магу нават згадаць, і бываў дзе-небудзь побач такіх, вось такі каменныя бачыў, вось драўляную. Такія помнікі ёсць, але каб добра захаваўся, ну, лагічна не шмат. Калі вяртацца да сядзібы, з сядзібай таксама ёсць цікавы гістарычны факт. Гэта тое, што ў пачатку 20-го стагоддзя яе перарабілі ў касцёл. Ну, наколькі памятаю, гэта адзіны прыклад на тэрыторыі сучаснай Беларусі, калі сядзібу перабудоўваюць у касцёл. Угу. Магчыма, ёсць яшчэ? Так, і калі што, нам нагадаюць. Ты ведаеш? Не, я ў сэнсі, што... Вось, ну, я больш не ведаю. Угу. Таму, вось, для мяне гэта быў, ну, даволі цікавы факт, што бескаштоўна перадае каталіцкай так епархіі сваю сядзібу, якой ужо на той момант каля там 200 гадзяў. Ось каталікі яе перарабілі, часткова перабудавалі, але касцёл там працаваў не больш чым 10 год. Ну так, вось, неяк так, пасля чаго доўгія гады сядзіба руйнавалася. Ось зараз яна таксама незразумела, у якім яна стане, таму што там навокал сядзібы дрот, патрапіць унутр немагчыма. Яе спрабавалі аднавіць, але усе працы, ну, брошаны. То бок нават невядома, ці ён належыць нейкаму там прыватніку, ці гэта так, дзяржаве, так. Але ўсё проста за дротам, так? Так, вось. Ну, то есть ёсць спробы неяк захаваць. Ось, але вось для мяне цяжка зразумець, гэта добрыя спробы ці, ну, неяк гэта ўсё, ну, так адбываецца. Далей у Лявонпалі ёсць музей радзімазнаўства. Мяне ўвогуле гэта заўжды вельмі радуе, калі ты можаш пабачыць у вёскі музей. Ну, згодны, так. Вось.
На жаль, я туды не трапіў, таму што быў увечары, ён быў зачынены, але паглядзеў невялічкае відэа пра гэты музей, і на маю думку, у гэтым музеі вы зможаце ўбачыць шмат цікава пра Лявонпаль і пра Лапацінскіх, таму што там вось мясцовыя жыхары, яны такую зрабілі добрую экспазіцыю. Вось, ну, па гэтай тэме. Калі рухацца яшчэ трошкі ў канец вёскі, там будзе мемарыяльная калона. Адна з тых прыкладаў калон, якія будаваліся падчас прыняцця першай канстытуцыі Рэчы Паспалітай. Такія такі калоны можна пабачыць па ўсёй краіне. Так. Але іменна гэта лічыцца адна з прыгажэйшых. Ну, да, блін, ты мне падаецца, што мне ўсё распавядаеш, каб я сапраўды паехаў на наступным тыдні ўсё паглядзеў. Так, таму што вось гэту калону, яе ўвогуле праектаваў адзін з Лапацінскіх. Ён быў мастаком, і яе зрабілі па яго малюнку. Месца таксама маляўнічае ён, падабраў для будаўніцтва. Увогуле, якім чынам калона Рэчы Паспаліты змагла захавацца да нашага часу? Вось мяне увогуле гэта ўражвае. Якім чынам? Калі ты кажаш, што яна неверагодна прыгожая, я, напрыклад, я вельмі здзіўлены, таму што я калі гляджу, яна сапраўды ўсе амаль тыповая, звычайна такі калоны. А яна не тыповая, яна, яна калона. Я разумею, так. Вось, там нават захаваліся херувімчыкі, такія вось невялічкія, выявы. Я разумею, на калоне. Так. Окей, слухай, сур'ёзна, мне ось вельмі цікава цяпер паглядзець. Месца. Для мяне заўжды варта паглядзець на месца. Ёсць аграградок Антополь. Так, Там ёсць таксама мемарыяльная калона. Так. Але яна располагаецца ў такім месцы, што, ты нават не цікава глядзець на яе. Ёсць гэта калона, ёсць. А ў Лявонпале там пад калону выдзелілі такое месца, там вялікія дрэвы, туды трэба ехаць. Гэта тыя месцы, месца сілы. Калі ты туды трапіў, ты па-сапраўднаму там можаш адпачыць, паглядзець на гэту архітэктуру, якая існуе столькі больш за 200 гадоў. Што далей, калі па Мёрзкаму раёну гаворыць, то трэба закрануць Дзесну. Гэты горад, чым ён вядомы? Што, возера? Не, самы вядомы факт, гэта той, што... Самы маленькі горад? Так, гэта самы маленькі горад. Я пабаяўся сказаць, таму што так. І насамрэч я часта забываюся, што за самы маленькі горад. Я ведаю, што другі проста самы маленькі, як гэта называецца, другі з канца, гэта вось у Берасцейскай області, гэта Косава. А вось першы, прыкольна, так, Дзесна. І што глядзець? Там ёсць увесь класічны спіс славутасцяў. Гэта касцёл з гісторыі, гэта царква, даволі прыгожая, гэта гарадская пабудова, якая дрэнна, але захавалася. Пабачыць можна, так? Так. Але што мяне ўразіла, гэта паромная пераправа. Цікава, так. Так, я ведаю, што... Здзіві мяне. Гэта не адзіная ў краіне паромная пераправа. Але менавіта ў Дзесне яна, маляўнічае месца. Там, калі ты будзеш стаяць на прыгорку, там ёсць руіны павятовага шпіталя, і адтуль такі віды на заходнюю Дзвіну. На маю думку, ты такое нідзе больш не пабачыш. Нагадаю, што ўсе самыя класныя паромныя пераправы на Палесе. Але ў Дзесне ты не быў. Так, я не быў, так, таму мне вельмі цікава цяпер, што ты так апісуеш. І сам паром, таксама гэта такая беларуская бескаштоўная атракцыя. Так, вельмі класна, што ты нагадаў, што паром у Беларусі яны бясплатныя, і, можна прыехаць на машыне і пакатацца на паробе. Так, так. І я зразумеў, што гэта таксама турыстычная кропка, якую трэба выкарыстоўваць. Прям абавязкова. Што яшчэ пра Дзесну? Там шмат чаго паглядзець, але трэба зазірнуць.
і зразумець, ці трэба вот менавіта вам. Таму што дзісна гэта не толькі маленькі, але і даволі такі просты гарадок. Вось, таму ён можа, ну, не ўсім прыйсці да спадобы. Вось, мне ён спадабаўся, але я заўважыў, што мне ўвогуле ўсё падабаецца ў Беларусі, таму мне вось цяжка. Не, на самы ж так, мне падаецца, што так, я бы таксама спагадзіўся, што можна сказаць, што ўсё падабаецца ў Беларусі. Не, ну, насамрэч, ўсё ж. Я просто я не шмат цікава. Я просто я не магу чамусьці не смяяцца, але сапраўды, калі казаць пра гэтыя мястэчкі, гарадкі, вёскі, архітэктуру, якая зруйнавана, не зруйнавана, гэта сапраўды класна, і мне падаецца, што мы гэта любім, таму што мы любім просто Беларусь, ну, якая на цяпер ёсць, існуе, і гэта класна. Ну, тобо калі ты шукаеш і ведаеш, што гэта сваё, і, блін, і падаецца, што вось гэта трэба ўсім паглядзець, каб зразумець, што такое Беларусь. Ну, вось гэта, для мяне гэта і ёсць ты самыя вандроўкі па Беларусі. Калі не падарожжа, вось вандроўкі. Галоўная славутасць, пра якую ведаюць кожны беларус, і не толькі беларус. Ну так, гэта красе месца, куды ўсе пруцца, вось, і я б там паверыў, што на толпу людзей штогод, там еды, што сезон, калі там ёсць журавіны, гэта ельня, так, балоты, так. Гэта ж адзіны верхавыя балоты ў Беларусі. Ну, магчыма так, вось на маю думку, вось гэта твой абавязак, знайсці... Гэта знайсці кожнага абавязак, ага. Не, але табе трэба зрабіць падкаст, ось прысвечаны цалкам заказніку Ельня, таму што пра яго можна размаўляць вельмі доўга. Калі крацей, гэта турыстычны маршрут, ён таксама уключаны ў спіс найпапулярнейшых. Менавіта зараз ён у топе. Мабыць, на першым месцы, таму што такой велізарнай колькасці наведвальнікаў я нідзе больш не бачыў у Беларусі. То есть гэта людзі якім-то чынам вось адкрылі балота, яны менавіта ў турызмы нейкія богі. Таму што ну як гэта спрацавала, я не ведаю. Таму што паглядзець там ёсць што, там вельмі прыгожа, цікава, але якім чынам туда так зашмат людзей едуць, я не зразумеў. Я раней думаў, што, ведаеш, балоты вельмі прыгожы, калі глядзець на гэта, ну, і звычайна, калі глядзіш там фотаздымкі, асабліва з вышыні. Я потым таксама разумею, ну, блін, я ж буду проста ісці па балоце, і нічога не пабачу гэта. Тобто я буду бачыць балота, вада, трава і ўсё астатняе, так? Але я кажу, што там я не быў, і складана зразумець, ось чаму так, ось. Я ведаю, слухай, пра Гельню, ну, я, ну, з кожнага вугла просто кажуць, кожны год, вось, 2 гады дакладна апошніх я чую пра Ельню, і ўсе кажуць, я хачу на Ельню, я хачу, ну, я такога раней не чуў наогул. Ну, вось, я таксама, я заўжды, вось, это была такая мара, гэта ўпершыню ў гэтым годзе, я наведаў у добрую пару, у восені, калі, ну, менавіта гэта найпрыгажэйшы час, каб наведаць Ельню. І я здзівіўся у пазітыўным стане, таму што... То бок ты і так чакаў ад гэтага нешага, і ты, карсей, ну, твае чаканні... Так. І на нот перазышло, то, што пабачыў, ну, перазышло, што так, ты... Так, таму што, па-першае, там ёсць інфраструктура. У Ельні ёсць экасцежка, прыгожая, вось, та самая сцежка, па якой увесь натоўп турыстаў будзе гуляць, шпацараваць там. Але сама вось драўляны гэты насціл, ён, ну, разбураецца, на жаль. І магчыма, калі ўваход быў, ну, каштаваў там некалькі рублёў, гэтыя грошы, ну, пачакай, але ты не сказаў, то бок туды можна на гэтую сцежку так, трапіць бясплатна? Бескаштоўна, так. Толькі трэба, ну, дабрацца да Ельні, даехаць. Калі ехаць з нейкай экскурсіі, ну, канешне, гэта каштуе грошаў. Вось, калі самастойна, то толькі, ну, збірайся, даезжай. Вось, дарога дрэнная, вось, к этому трэба рыхтавацца. Але мне падаецца, што вось такія дрэнныя дарогі да такіх мясцінаў, гэта добра. Добра? Ну, так. Ну, таму што, калі там будзе яшчэ больш людзей, ну, блін. Ну, разумееш, гэта, ну, Ельня, яна ж, яе памеры, гэта амаль як Мінск. Там, калі будаваць гэтыя сцежкі, то
гэта як серабранка будзе. Угу. То есть месца хопіць усім. Угу. Таму... Ладно, ладно. Калі казаць пра інфраструктуру, а тут ёсць дзе там нават перакусіць, вось нешта там... Так. Ёсць, ёсць і дзе перакусіць, і што набыць, і майстры ёсць, і туалеты ёсць. Шмат людзей едуць з домашнімі жывёламі. На маю думку, гэта не вельмі добра, таму што ўсё ж такі гэта, ну, такой помнік экалагічны, гэта заказнік, то есть угу. там не трэба туда везці з сабой смецце. І, канешне, ж атракцыя, вось гэта, калі ў цябе ёсць магчымасць па балоту, угу, паскакаць, так, паскакаць, таму што угу. там усе турысты, хто едуць на Ельню, ну, магчыма, адна з галоўных мэт гэта зрабіць, вось такі здымак, відэа з гэта там, калі пад табой земля варушыцца, а насамрэч гэта проста такі дзёрны, пад ім вада, балота. Так, так. Таксама так шмат бачыў так у розных соцсетках, ну, шмат і... людзей, так. Гэта прыгожа. І гэта забаўляе. Ну, тут... Адчуванне класнае, так? Ну, так. Я ўвогуле лічу, што ўсе паспрабуюць. Угу. Ну, ось, калі ты прыехаў, ты адразу будзеш шукаць месца, дзе можна паскокаць. Угу, угу, угу. Ну, клас. Маю думку, гэта асноўныя месцы Мерскага раёна, які угу. раю наведаць. Ці магчыма гэта зрабіць за адзін дзень? Так, я хацеў, дарэчы, спытаць. Адзін дзень дастаткова будзе аднаго дня, ці лепш выдаткаваць на гэта выходныя свае? Ну, так, два. Два. Выходныя гэта лепіць, таму што адна Ельня гэта... Ну, ну я ўжо зразумеў, так. Угу. Ось, гэта, гэта ўвогуле аддзельны падкаст. Угу. А калі ось, яшчэ трэба там наведаць вадаспад, мёры, то ну, абавязкова выходныя, рыхтуйцеся. Але гэта яшчэ не ўсё, я цябе яшчэ хачу памучыць, таму што я ж мала размаўляў, то я табе задам яшчэ некалькі пытанняў. Ты казаў пра музей, што ты не трапіў у музей радзімы. Радзімазнаўства. Радзімазнаўства, так. І а мне цікава, калі ты ездзіш па сваім маршрутам, калі вось ты выбіраеш, ты наогул уключаеш у гэты спіс в нейкія музеі адразу, ці не? Ці ўсё ж ты ездзіш глядзець вось саму архітэктуру, там горад нейкі, там вёску, мястэчка, і пра музеі там, ну, магчыма, там можа там зайду, але не заўсёды. А вось пра гэты музей я ўвогуле не ведаў. Ага. Вось калі я прыехаў у Лявонпаль, я ўбачыў, што ёсць такі музей. І, канешне, мне было цікава, таму што там часцінёй там бываюць старыя здымкі. Так, так, вось. Так. І гэта, ну, для мяне заўжды прыемная інфармацыя, але, ну, трэба рыхтавацца, так. Вось таму і раю дадаць гэты музей, таму што хто ведае, што вы адшукаеце ў сценах гэтага музея. Ну, то бок, ты ўсё ж наступным разам таксама будзеш глядзець яшчэ і загадзе музейнікі. Тым больш, блін. Увогуле рыхтавацца, ну, трэба. Я за іншы падыход, калі не трэба рыхтавацца, а ўсё будзе само сабой, і тады можна адшукаць класных людзей, нейкія мясціны, пазнаёміцца, можна нават за адзін дзень нічога не пабачыць, але будзе вельмі класна. Ну, я цалкам згодзен і... Не, у сэнсі, што я не супраць твайго, але я кажу, што вось такі падыход. Ну, у мяне так атрымліваецца таксама. Угу, ну, таму што, блін, гэта з-за таго, што сапраўды, калі ты, мне падаецца, любіш ездзіць падарожніцтва па Беларусі, то яна некім чынам табе вось таксама адплочвае вось, вось нечым там. Ці... Ёсць такое. Так. І гэта вельмі круто. А, ну, ну, добра, тады і атрымліваецца, што ты казаў пра Мёрскі раён, што ты ездзіў сам у восень, і гэта таксама было зроблена наўмысна, таму што ты ведаў, што Ельня будзе менавіта восенню самай прыгожай, так? Так. Менавіта раіш ездзіць вось у гэтай мясціны ў восень. Вось гэта цяжкае пытанне, таму што вадаспад, ага, на маю ага. думку, цікава наведаць улетку, таму што калі ёсць магчымасць там... Паплаваць яшчэ? Ну, гэта таксама было прыемна. Угу. Ну, я бачу фотаздымкі, як там усе адпачываюць, і вось мне, на маю думку, гэта, ну, нядрэннае месца, каб адпачыць. Дзякуй вялікі, што сёння нам Саша з сайта пошук.інфо распавёў пра Мёрскі раён. Я спадзяюся, што наступным разам мы зноў нешта прыдумаем цікавае і паглядзім, ці з'едзем куды-небудзь і распавядзем. Праз год. Праз год. Ну, спадзяюся, трошкі раней, можам нават будзем часцей гэта рабіць, таму што першы выпуск насамрэч вельмі класна, што праглядзелі столькі людзей, нечакана, крута, вось дзякую вам усім. І
будзем адкрываць для вас такую новую магчымую Беларусь для шмат якіх людзей, таму што пішаце часта, што куды з'ездзіць паглядзець, што на сайце пошук інфо шмат і розных маршрутаў ёсць і розных апісанняў. Ты ж таксама старыя фотаздымкі цяпер дадаеш таксама шмат і нават дамалёваеш нейкую архітэктуру. Гэта вельмі класна, мне вельмі падабаецца. Дзякую ўсім, хто падпісаны на нас. Усе спасылкі на Сашу і сайт і яго сацыяльныя сеткі мы таксама пакінем у апісанні. А яшчэ дзякую нашым патронам за тую падтрымку, што вы нам, карацей, закідваеце. Дзякуючы вам, гэта ўсё будзе адбывацца і далей. Дзякую. Дзякую ўсім. І яшчэ пабачымся і паслухаемся. Пакуль. До пабачэння.